Вы глядзіце і слухаеце відэападкаст «Гісторыя на свабодзе». З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. На якім этапе сваёй гісторыі знаходзіцца Расія? Ці існуе расійская нацыя? Ці можа Расія не быць імперіяй і ці адпусціць яна Беларусь у агляднай перспектыве? Пра гэта і пра іншае мы пагаворым з габілітаваным доктарам гісторыі, прафесарам Беластоцкага універсітэту ў Польшчы, аўтарам кнігі «Усходняя Еўропа ў сутыкненні цывілізацый» Олегом Латышонком. Добрый дзень, Олег. Добрый дзень. Расія належыць Еўропе, ці яна, як цяпер сцвярджае афіцыйная расійская ідэалогія і піша расійская прапаганда, з'яўляецца сапраўдным еўразійскім цывілізацыйным феноменам. Як ты лічыш? Скажу, что уже заснавальник теории шматлікасці цивилизации Николай Данилевский twierdził, что спалучение Европы и Азии это нечто немагчымае. Так что такое, jak eurazijstwo, to просто нечто нереальное. Rosja faktyczna ma ciężkości z wyznaczeniem siebie, pokolki ona nie stworzyła nijakich markerów takich jasnych, cywilizacyjnych. Ona jedzie pomіж. Nie to jeszcze ona Eurazja, ale nieszta pomіж Europa i Azja, jakoje do niczego nareszcie nie dołączyła się. Józef Konrad twierdził, że to nieszta na kształt czarnej dziury między Europą i Azją. Ja liczę, że to nijaka eurazijska i rosyjska cywilizacji nie istnieje, pokolki nie ma niczego, żeby jasna je określiwała, ale no, moda już moda, teraz modne eurazijstwo. Самі расійскія спікеры, нават тыя, хто выехаў за мяжу цяпер і з'яўляюцца апанентамі цяперашняга рэжыму ў Расіі, рэжыму Пуціна, ўсё роўна сцвярджаюць, што Расія гэта асобная цывілізацыя. А як ты лічыш, это сапраўды нешта асобнае? Менавіта цывілізацыя існуе расійская, ці ўсё ж яна больш-менш Еўропа, хоць і можа непаўнавартасная? Na pewno nie istnieje niejakiej rosyjskiej cywilizacji, pokolki Rosja nie uniosła niczego, co mogłoby jej wyznaczyć jak cywilizację. Ona skorzystała różne cywilizacyjne osiągnięcia od innych, ale niczego takiego u własna swojego nie stworzyła. Chociaż no, można сказать, że ten srebrny wiek, nauczanie Fiodorowa, to już to rosyjskie osiągnięcie, ale to faktycznie z Eurazją nie ma niczego wspólnego. Z Bolszacha można сказать, że no, mianowita przejmuje Rosja europejskie różne kosztowności, a z Azji faktycznie niczego. Ja nie baczę, co mogło współczać Rosję na przykład z Kitajem. To absurd. To już nawet Gumilow liczył, że Kitaj to worach, kiedy liczyć Rosję osobnej cywilizacji. Przy tym no nie możemy liczyć Rosję osobnej cywilizacji, kiedy my думаем про Rosyjską Federację. Pokolki tam szmat narodów, jakie należeć nam się teoretycznie do innych cywilizacji, a tu już wzięło się, jany teraz говорять cywilizacją. To absurd totalny, już absurd do kwadratu. No nie wiem, jak to nazwać, no ale no, one prosto z rozpaczy próbują jakieś miejsce w świecie sobie wyznaczyć i tu biorące takie absurdy jak cywilizacją. Недавно расійскі палітычны каментатар, можна яго назваць, Владзімір Пастухоў, напісаў, фактычна паўтарыў тое, пра што пісалі 100 гадоў назад расійскія філёзафы, вядомыя і Фёдораў, і Фядотаў, і Сцяпун, і Бярдзяеў, што Расія адстае ад Захаду і ад таго моцна як бы камплексуе і канфліктуе з Захадам. Ty zgodny? Zgodny, bo to jakby bezumowne. Tu nie masz to rozważać, to Rosja kompleksuje, tak. Chociaż ma swoje dosięgnięcia, dalekie od tego, żeby już poniżać Rosjejców
Говорю, это серебряный век, вельми много увел существенную думку, существенную литературу. Так что есть ими чем хвалиться, ale збольшого всього это звязано з заходньою культурою. Нічого азіатського у этой культуры нема. Вот тому на нашем канале американский профессор Лия Гринфельд заявила, что Россия не может не быть империей и не может змяниться. Як лічиш ти, Россия может не быть империей? Яна може змяниться? Ну так одразу детерминистично, что не может. Ну, ничто такое не istnieje, что не может. Все может здариться, и может здариться, что Россия не будет империей. Она просто великая. Ale na mój pogląd uśrodki trzeba odróżniać, czy mają do czynienia z niejką regionalną mogutnością, a czy mają do czynienia z imperią. Rozwitali się ze swojej imperii Brytancy, rozwitali się Francuzy, nie rozwitali się Amerykancy. A czy Ameryka nie może być nie imperią? Może. I już takie, jak ja mówię, to powinna nareszcie kinąć te imperskie swoje mary i dzieje. To jest same dotyczyć i Rosji. Наколькі я разумею, Лія Грінфельд мела на увазі, што нацыянальнае пачуццё расейцаў мае імперскі характар і наўпрост звязана з гэтай імперіяй. Тут пытанне, ці можа нацыянальнае пачуццё расейцаў змяніцца? Ja думаю, что może, pokolki Rosjejcy już zabrali się ze szmatlikich krainów, już nikto nie говорить про rosyjską centralną Azję. To jeszcze Gumilow liczył jej nieodjemnej czastkoj rosyjskiej, tej rosyjskiego superetnosu, a teraz już one praktycznie tam jak etnos nieprzysutny. Tak, że faktycznie, no, z wszystkich krainów faktycznie Jany jedą albo u Rosji, albo jedą jeszcze albo na zachód. Tak, że no, zdaje się, że to z czasem to говорим про długie procesy, nie to jest to z dnia na dzień, ale Rosjejcy asensują, że terytoria Rosji, jaka jest, to ich nacjonalna terytoria i to szmat czego pomieniaje. To jest gromadna terytoria, gromadne zadania, a Putin marnuje tę energię i groszy na absurdną wojnę. Я ось памятаю, што тая ж Лія Грінфельд казала, што русифікацыя беларусаў і украінцаў вот в апошнія 2 стагоддзі была не далучэннем іх да расійскага этнасу, але толькі сродкам кантролю за гэтымі народамі і іх тэрыторыяй. А як лічыш ты, чым была і ёсць русифікацыя вот у нашы дні? У nasze dni patrzmy, że to, że jakby nakidanie mowy i kultury innym nacjom, to mianowite jest zawsze środek kontrolu tych nacji i to nie tyczy się tylko Rosjejców, Białorusów i Ukraińców, a wszystkich na świecie. A kiedy idzie pro to, jak u nasze dni, ja liczę, że Putin nie buduje rosyjskiej imperii, nie odbudowuje rosyjskiej imperii, a buduje nacjonalną rosyjską wielkoruską dzierżawę. Bo kiedy było inaczej, to nie forsowali Rosjejcy rusyfikacji pełnej kulturnej Białorusów, Ukraińców, ale pierwszy za wszystko Janusz patrzyli z małych nacji u Rosji, tych fino-bułgarskich pierwszy za wszystko. Tam idzie totalna rusyfikacja, likwidując nacjonalne okrugi, wywodzić mowy nacjonalnych mniejszości ze szkół, uwodzić się, że no, chociaż to uczy się, ale już nie ma tak, jak było, że się wywuczają tę mowę przynajmniej. No, wspomnę filozofa udmurskiego Razanowa, jaki podpalił się na znak protestu wobec takiej polityki. Tak, że tu jasne, że czekają Białorusów i Ukraińców, kiedy ich dołączyć. To nie imperska polityka, to prosta likwidacja Białorusów i Ukraińców jak nacją. Imperii likwidacja nacją niepotrzebna. Imperia z samego swojego duchu szmat nacjonalnej. A tu idzie
пра знішчэнне беларускай і украінскай культуры. Я уважліва сачу за публікацыямі сучасных расійскіх публіцыстаў, асабліва тых, хто думае, разважае над нацыянальнай праблемай у Расіі. І вось што цікава, нават тыя з іх, хто прытрымліваецца дэмакратычных поглядаў і выступае супраць вайны ва ўкраіне, часам шкадуюць, што ў СССР да 80-х гадоў 20-го стагоддзя, да распаду гэтай камуністычнай дзяржавы ці імперіі, якія часам называюць, не паспела стварыцца адзіная нацыя дзяржавы, як яны кажуць. Ну, іншымі словамі, што не паспеў узнікнуць так званы савецкі расійскамоўны народ. І тут тады паўстае пытанне пра будучыню, якое яна можа быць для Расіі. Вось ты сказаў, што Расія будуе нацыянальную дзяржаву, але для гэтага яна захоплівае новыя тэрыторыі. Ці няма тут супярэчнасці? Проста, вот што будзе? No няма ў тым сэнсе, што яна беларусаў ці украінцаў трактуе як матэрыял этнаграфічны толькі. Проста гэта матэрыял да будовы великарускай нацыі. Ужо не мае быць маларусаў, там беларусаў, хіба што якieś племянныя адрозненні, але лепш Беларусь 6 губернями далучыць, чым нейкай Беларусіяй займацца. Гэта ёсць менавіта нацыяналістычная, шовіністычная палітыка, калі не прызнаеш існавання іншага, а проста хочаш кожнага паасобку далучыць да расійскай нацыі. Тады паўстае пытанне, а наогул у Расіі ёсць расійская нацыя ці не? Як канцэпт расійскай нацыі ўжываецца з існаваннем Татарстану, Чачні і іншых рэспублік? Бо вось уключі расійскую тэлевізію, які-небудзь канал НТВ, і там нешта гатуюць, і кажуць, наша расійская кухня, вот у старыя часы там гатавалі тое і тое. Это агульна дзяржаўная тэлевізія, і гэтыя фразы пра нашу расійскую кухню слухаюць, я не ведаю, асеціны, чаркесы, чачэнцы, якуты, татары. Як это ўсё? Мэта такая, каб іх не было. Это менавіта мае не быць імперія, не мае быць народаў ніякіх у імперіі, толькі маюць быць выключна расейцы. Гэта ёсць палітыка тотальнай русіфікацыі. To naturalna гэта праваліцца, бо то немагчыма. Не зрусыфікавалі украінцаў, якія перасяліліся на слабазяншчыну яшчэ ў 17 стагоддзі, і па сённяшні дзень яны далей украінцы. Што яны сабе тыя пуцінскія ідэолагі уяўляюць? Але намарнуюць жыццёў людскіх, проста страцяць нацыі час, як беларуская нацыя, а вынік і так будзе такі самы, што расейцы то будуць як нацыя, але канкрэтна тыя маскоўцы, як гэта па-беларуску гаварылася, яна вельмі апрычоная нацыя, лёгка пазнавальная, ўсё іх сваё, але з татараў расейцаў не зробяць. Но яшчэ пры такой палітыцы не зробяць іх і палітычнымі грамадзянамі Расійскай Федэрацыі, бо такі ціск, такое, дарэчы, непрызнанне іншых нацыянальнасцяў выклікае адпор. Я недарэмна спытаўся ў цябе пра сучасную расійскую нацыю і ці існуе яна цяпер, таму што ў гэтым сезоне мы шмат рэагуем на каментары у нашым YouTube-канале, а там іх тысячы, дзесяткі тысяч. Вельмі шмат людзі пішуць, і многія каментатары сцвярджаюць, што расійскай нацыі яшчэ няма. Вот цікава. Таму я спытаўся ў цябе менавіта пра тое, ці яна ёсць. А то старая тэорыя адна са шматлікіх, але тыя тэарэтыкі шматлікасці цывілізацыі, якіх я вывучаў, апрача Шпенглера, ўсе лічылі, што здаўна гэтая расійская нацыя існуе. Я лічу, што najdalej z 17 стагоддзя, а z czasów jak Rosja wyszła ze smuty, to już rosyjska nacja, ruska, moskowska, по-нашему москowska існує. Ну, тая ж Лія Грінфельд, з якой ми говорили, яна сцвярджае ў сваёй кнізе славутай, якую цяпер в універсітэтах вывучаюць па ўсім свеце,
як то яна называлася, нацыяналізм 5 шляхоў да мадэрнасці, а што расейцы з'яўляюцца другой або трэцяй нацыяй у свеце пасля брытанскай нацыі. Яна не давала першынство французам ці расейцам, як бы пісала, што ў 18 стагоддзі ўзніклі дзве нацыі пасля брытанцаў. Ну вось. Я скажу, тэорыя многа і мне гэта не пераконвае. Як яна сабе там лічыць? Вельмі многа ёсць тэорыя стварэння нацыяў, і гэта толькі адна са шматлікіх. Ну, калі мы бачым, што 20 і 21 стагоддзя паказалі, што няма нават у дакладных навуках нічога пэўнага, то тым больш у гуманітарных навуках не можа быць канчатковых высноваў. Всё мяняецца, всё цячэ і плыве. Это так. Расійскія лібералы мараць пра так званае перазаснаванне Расіі на новых, рэальна федэрацыйных ці канфедэрацыйных прынцыпах. Ці гэта рэальна? Ці не разбураць краіну вот гэтыя нацыянальныя рухі, якія цяпер ёсць у Расіі, на Каўказе, ці там сярод татараў, і калі адбудзецца нейкая дэмакратызацыя і завядзенне свабоды слова і сходаў і мітынгаў. І гэта ж супярэчыць таму нацыянальнаму імпульсу, нацыяналістычнаму імпульсу, які цяпер выпускае Кремль. Абсолютно пярэчыць гэтаму, што Кремль робіць цяпер, бо тут маем шавіністычную палітыку пабудовы гэтай великарускай нацыі, а федэрацыя гэта нешта зусім іншае. Ну, трэба адразу сказаць, што гэта будзе вельмі цяжка. Але з другого боку, расейцы гэта прыгнятальная большасць насельніцтва Расійскай Федэрацыі, так што існаванне нейкіх невялікіх рэспублік, з якіх татарская па колькасці была б найбольшая, гэта, ну, можна сабе уявіць. Татары вельмі добра інтэграваныя ў расійскую дзяржаву, яны ў ёй ўжо 500 гадоў, і гэта магчыма. Цяжэй з Каўказам, які ніколі не пагадзіўся з расійскай дамінацыяй, там зусім іншы іслам, чым у Татарстане, але калі паддалі, пусцілі на свабоду тыя каўказскія рэспублікі, Чачню, то для Расіі гэта было б абсолютно не надта і важнае. Так ты лічыш магчымым перазаснаванне Расіі на сапраўдных федэрацыйных прынцыпах? Тэарэтычна ўсё магчыма, то трэба толькі вельмі хацець. Дарэчы, ну то ж Татарстан, калі было болей свабоды, не збіраўся зусім выступаць з Расіі, толькі разумеючы сваю сітуацыю, сваё палажэнне, але ж трэба шанаваць гэтых же татараў. Вядома, расейцы праваслаўныя, прынамсі намінальна, але ж я чуў дыскусію у расійскім тэлебачанні, што татары пратэставалі, што крыж ёсць у гербе Расіі, што хрысціянскія сімвалы. Хапіла б ім двухгаловага арла, на мой погляд, і татараў. З такіх рэчаў трэба пачынаць, трэба ушаноўваць таксама іншых. Будзе расейцам вельмі цяжка, но паглядзім на брытанцаў чи ангельцаў. Яшчэ адпускалі ірландцаў, яшчэ вырвалі паўночную Ірландію. Мала то клопату і было, і ёсць, і будзе. Але ж такая натура гэтых імперскіх нацыяў. Вельмі цяжка працэс лячэння адбываецца, але ж адбываецца. Я ўсё ж хачу яшчэ вярнуцца да нацыянальнага імпульсу, які пасылае Кремль. Вот ты кажаш, што яны хочуць пабудаваць расійскую нацыю цяпер. Сапраўды, чытаючы тваю кнігу пра сутыкненне цывілізацыі ва ўсходняй Еўропе, я звярну ўвагу на адну твою выснову. Ты пішаш са спасылкай на канцэпцыю славутага брытанскага гісторыка Арнальда Тойнбі, што Расія, пачаўшы русифікацыю вугра-фінскіх і цюркскіх народаў, гэтых меншых, што там у Расіі, фактычна будуе нацыянальную дзяржаву еўрапейскага тыпу. Але тут тады паўстае пытанне, што тады будуе Владзімір Пуцін, спрабуючы утрымаць пад сваім кантролем Грузію, Малдову,
лезучы ў Прыбалтыку, хіба не назіраем мы спробы вот менавіта аднаўлення расійскай імперіі ўсё ж? No, to już sprawa międzynarodnej polityki. On nie dolучає Gruzji i Prybałtyki, bo już tam jest u Rosji świadomość, że te terytorii, no, osobliwa Prybałtyka, one nikoli jej naprawdę swojej nie liczyli. To trzeba jasno skazać. Usie rosyjskie ideologii rozumieli, że to nie stańsze. I bez tego mogą obejść się. A inna sprawa, это великая международная гульня, политика, когда ты змагаешься за ресурсы, за шляхи зносин. Но тут это натурально, что великая региональная могутność próbuje podporządkować sobie inne nacje. No można to nazwać imperią, ale to już nie Sowiecki Sojusz. No uśrodki tam miejscowe elity mogą inaczej siebie powieść i nacji. Gruziny wielmi podzielone i to pierwsza za wszystko ich sprawa, jak one politykują. A Rosja tylko ukluczается w tę wielką gulnię i nie sama przy tym. Ну, ты ўжо сказаў, што расійская дзяржава, у якой будзе жыць расійская нацыя, магчымая. Тады паўстае пытанне ўсё ж, як яна будзе выглядаць, бо я вось ужо чуў ад афіцыйных расійскіх чыноўнікаў заявы пра так званы многанацыянальны рускі мір. No, ruski mir już i skończył się. To nie ma nijakiego ruskiego miru. Może tam gdzieś jakieś oskolki zostali się. Ruski mir to mieli być i Białoruś, i Ukraina, i Bałkany. No i gdzie ten ruski mir? On już nie istnieje. To tylko Rosja została się. Przy czym ja jeszcze raz mówię, polityka wiedzieć stworzenia ruskiej nacji, ale to nie znaczy, że ona będzie pośpiechowa. No biedne te Finno-Węgry, biedne te Maryjcy, a wielmi spaczuwają tym nacjom, Mordwiny, no ich mogą dokonać, ale już z Tatarami nie sprawiać się, bo tu jeszcze religia dochodzi, mianowita różnica cywilizacyjna. I no tak jak to baczę. Jedna sprawa chcieć nešto zrobić i taką politykę wieści, a inna sprawa, czy będzie wynik. A tu idzie jeszcze osobna sprawa rosyjska nacja, tak? Nie ta moskowska, a rosyjska. No to będzie wielmi ciężko. No kiedy przebudują Rosję na federalnych osnowach, no to jakaś będzie supolność, może nie nacjonalna, ale dzierżawna. No, ja taką sobie mogę ujawić. No, jest też różne krainy szmatnacjonalne. Ты ў кнізе прадказваеш хуткую смерць рускага міра, так звана, а ты ўжо кажаш цяпер, што ён ужо сканаў. Але от я гляджу, што калі паглядзець, дык мала што перашкаджае яму існаваць наступныя 30-50 гадоў. І мова ідзе пра рускую праваслаўную царкву. Вот выбары вельмі цяжка ідуць у Грузіі, вельмі цяжка ў Малдове ідуць. Ці не здаецца табе, што праз існаванне там праваслаўнай царквы, якая ну, так ці іначай сімпатызуе Расіі і звязана з Расіяй у выпадку Малдовы. Так это ці не? А Румыния православная не трымае з Расіяй. Так што по-разнаму. На Балканах все супроць усіх. Так што Расія, як падтрымае аднаго, то будзе мець трох ворагаў адразу. Так што гэты рускі мір, на мой погляд, ён фактычна ніколі не існаваў, а толькі быў лозунгам. Arnold Toynbee сказал, что балканцы николи не долучатся до России, не будучи ей подпорядковываться и брать за ее узору. Что это только Россия czasów Kaciaryny II jeszcze mogła być niejakim tam uzorem dla prawosławnych krain Bałkanów, a już pośla one все orientowane na zachód. Tak że już faktycznie ruski mir tam nie istnieje. No jak można сказать, że Ukraina należy ruskiemu miru, kiedy Ukraina obrania się od rosyjskiej inwazji? To ruski mir miał być niejaka idejna supolność. To już on nie istnieje prosto. І тады паўстае пытанне, дык ці адпусціць Расія Беларусі Украіну?
Ці здольная яна гэта зрабіць, ці хопіць ёй інтэлектуальных сіл для гэтага, або ці змогуць сысці ад Расіі, Беларусі, Украіна? A to dwa różne pytania, bo kali nawet Rasiejcom nie chopić niekich intelektualnych sił i woli, to jeszcze można przyjąć wariantę niekiej smuty u Rosji, wielmi prawdopodobny, i wtedy będzie zależeć od Białorusów i Ukraińców, ci zdolejuć, a dyści. Takoje zdarajeca. No, niedawno my говорили z Siabrem, że Bóg Białorusów lubić, безупинно daje nam szansy. My ich nie skorzystujemy, no ale może raz nareszcie uda się. Ну, але сама яна зможа змірыцца са стратай Беларусі і Украіны? Zależeć jak przyjąć słowa strata. Kali przyjąć to jest to, że jany nie będą podporządkowani niepośrednio, nie będą doluczani, to ja sobie ujawiam, że to mogą zmierzyć. No, bezumowna ich jakby żelazny będzie namachaniem, jak to byli bufierne krainy. Bo wielmi, no, nie думаю, że nawet rosyjskie liberały będą cieszyć się z dołączenia Ukrainy do NATO, czy nareszcie i Białorusi. Ale jak wolne krainy, ja sobie mogą ujawić, jakie no, Ukraina długo nie będzie z Rosją współpracowniczać, ale teoretyczna, jeszcze raz powtarzam, ale najbolej to zależeć od Białorusów w naszym wypadku. Ну, нельга не згадзіцца з табою, з тваім сябрам, што Бог беларусаў любіць, бо сапраўды, калі паглядзець на гісторыю апошніх стагоддзяў, дак тое, што беларусы сёння існуюць і колькасць іх расце, скажем, у Менску паводле апошняга перапісу 87% людзей называюць сябе беларусамі, а 25 гадоў было больш, чым на 20% менш. І мы з табой сядзім і гаворым па-беларуску ў 21 стагоддзі, то, конечно, можна з гэтым згадзіцца. Дзякуй, Олег, за гутарку. Дзякую. На сувязі быў габілітаваны доктар гісторыі, прафесар Беластоцкага універсітэту ў Польшчы, аўтар кнігі «Усходняя Еўропа ў сутыкненні цывілізацый» Олег Латышонак. У Празе для вас працаваў Сяргей Абламейка.